Сёння у нас даволі няпростая тэма. Мы пагаворым пра гендерную роўнасць і фемінізм. Чаму роўнасць адзін з фундаментаў сучаснага разумення гуманізму і чаму нават тым беларусам, якія лічаць сябе дэмакратамі, бывае цяжка гэта прыняць. За апошнія 4 гады беларускае грамадства прайшло вельмі няпросты шлях. Рэпрэсіі, забойствы, хлусня прапаганды, вайна, у якой аказалася ўцягнута Беларусь і, канечне, траўма ад паразы 2020 года. Але ва ўсёй гэтай сітуацыі варта глядзець не толькі на макраўзровень, краіну, грамадства, адносіны з суседзямі, але і на мікраўзровень. Іншымі словамі, на саміх сябе. Хто мы такія, якія ў нас каштоўнасці, часткай якой цывілізацыі мы хацелі бы быць. У гэты момант хтосьці можа адчуць разгубленасць. Быццам бы заўсёды імкнуўся быць часткай еўрапейскай цывілізацыі, але зараз падаецца, што паняцце еўрапейскасці і дэмакратыі не зусім тое, што прапаноўвае сённяшні левы неаліберальны дыскурс у Еўропе. Беларускае грамадства, траўматызаванае таталітарызмам, прызвычаілася бачыць у заходняй дэмакратыі свайго роду спосаб на вызваленне. Маўляў, мы прыналежым да еўрапейскай цывілізацыі, мы хочам жыць вольна і незалежна. Але сённяшняя заходняя дэмакратыя прапаноўвае іншы базіс вартасцяў, які абумоўлены паступовым развіццём праблемных пытанняў. Напрыклад, гендерная роўнасць альбо фемінізм. Паступова праз культуру і палітыку фемінізм уваходзіць ва ўсё больш шырокі ўжытак. Не ўсім гэта падабаецца, але падобна на тое, што працэс ужо не спыніць. Гэта заканамерна. Стагоддзя барацьбы за свае правы, развіццё хваляў фемінізму прывялі заходнюю філасофскую думку да таго, што неабходны змены. Пры гэтым у Беларусі ніколі не існавала дэмакратыі. Мы пра гэта ўжо казалі ў роліку пра выбары. Таму галоўныя паняцці, якія адносяцца непасрэдна да асобы ці пытанняў ідэнтычнасці, застаюцца на ўзроўні разумення базавых прынцыпаў волі выбару, волі голасу і культурнай ідэнтыфікацыі. У сваю чаргу, напрыклад, гендерная ці расавая роўнасць застаюцца яшчэ ў пастцы савецка-расійскіх клішэ. Не надо, мне твой гомосервис твой не нужен, понятно? Яны характарызуюцца традыцыяналізмам і кансерватызмам. То бок мы супраць Лукашенка, але геяў, феміністак і мігрантаў таксама не любім. Калі казаць пра беларускі рэжым, то тут усё ясна. Ён заснаваны на маскуліністычнай уладзе моцы, пры якой жанчынам адведзена толькі выканаўчая функцыя, што не раз агучваў і галоўны персанаж рэжыму, нават у дачыненні да сваіх жанчын. Узгадайце, як ён аднойчы сказаў Качанавай, што не быць ёй прэзідэнткай, бо гэта цяжкая праца. Вот я и часто говорю: Наталья Ивановна, за тебя тоже не проголосовали бы, хотя ты прожженный уже готовый президент. У нас Конституция не под женщину. И у нас общество не созрело до того, чтобы голосовать за женщину, потому что у нас по Конституции президент обладает сильной властью. Президентом будет мужик, я в этом абсолютно убежден. Беларускі рэжым – гэта сіла і агрэсія, працятая наскрозь мачызмам і маскулінізмам. Другі бок палітычнай сцэны да 2020 года таксама не адрозніваўся нейкай спецыяльнай роўнаснай павесткай дня. У папярэднія дзесяцігоддзі жанчын-палітычак ад апазіцыі можна было пералічыць па пальцах. Але ў 2020 годзе сітуацыя стала выпраўляцца. Нават больш за тое. Менавіта удзел жанчын у пратэсным руху стаў магутным і вызначальным. Як вынік, у апазіцыі стала нашмат болей жанчын. Хаця да сёння невідавочна, ці прыймаюць яны ключавыя рашэнні. Калі ж казаць пра грамадства агулам, то цалкам вырвацца з кансерватыўных і шмат у чым савецка-расійскіх пастак пакуль не атрымалася. Адно – гэта ўжываць фемінітывы, а іншае – рэальна разумець, чым з'яўляецца гендерная роўнасць у грамадска-палітычным вымярэнні. Іншымі словамі, недастаткова проста імітаваць фемінізм. Трэба разумець яго сутнасць і пагаджацца з тым, што жанчына і мужчына павінны мець роўнасць не толькі як вербальная функцыя мовы, але і рэальнасці палітычнага, гаспадарчага, эканамічнага і, напрыклад, сямейнага жыцця. Гэта ж тычыцца культурнай і расавай роўнасці. Існуе міф пра беларускую талерантнасць, але на бытавым узроўню аказваецца, што частка беларусаў мае погляды блізкія да ксенафобіі. Апошні міграцыйны крызіс гэта дакладна паказаў.
Гэта было бачна і па медыйных публікацыях, і па каментарах, якія пісалі дэмакратычна нацыянальна праеўрапейскія людзі ў адносінах да іншых людзей. Дэмакратыя – гэта таксама пра тое, каб і мужчына, і жанчына мелі роўны доступ да прыняцця рашэнняў, да сродкаў, да адукацыі і культуры. Гэта магчымасць кантраляваць сваё цела і прымаць рашэнні па сваёй уласнай анатоміі, на свае уласныя патрэбы. Напрыклад, права на аборт. У беларускім кантэксце цяжка казаць пра тое, што эліты па розных баках гэта разумеюць. І калі з псеўдасавецкім лукашызмам усё зразумела, то з іншага боку таксама з'яўляюцца вельмі неардынарныя галасы. Часта базавыя паняцці роўнасці трапляюць у пастку нацыяналізма, які паглынае ўсе магчымасці вызваляць адзінку па-за канструктам нацыі. Не верыце? Пачытайце для прыкладу праект Новай Беларусі з 2017 года. Створаны бачнымі дзеячамі нацыянальнай апазіцыі. Усе 8 мужчын сярэдніх гадоў. Гэта досыць кансерватыўны погляд на развіццё краіны. Там нават можна знайсці базавыя тэзісы сённяшняй пуцінскай Расіі ці лукашэнкаўскай Беларусі. Шлях да вольнасці для Беларусі доўгі. Ва ўсіх сэнсах, асабліва ў палітычным і грамадскім. Але тое, што кожны і кожная з нас можа зрабіць на сённяшні момант, гэта стасаваць практыкі штодзённай дэмакратыі ў адносінах у соцыуме, сям'і, лакальных кам'юніці. Гэта магчыма рабіць нават ва ўмовах дыктатуры ў краіне ці таксама знаходзячыся па-за яе межамі. Практыкі роўнасці – гэта універсальны метад вызвалення, які не трэба імітаваць, а пачынаць варта з сябе.